вочы, здаецца, звузіліся. Натуральна, не такія вялікія, як учора. Лесік, са мною нешта не тое. Ты лепш бы не ў люстэрка, а ў кніжку зазірнула. Болей было б карысці. Не, Лесік, з маімі вачамі нешта здарылася. Звычайныя вочы. Не выдумляй. Рыхтуйся да эфіру. Зараз пачнецца. Трэба сказаць аператару, каб не браў мае буйныя планы. Ой, глупства. Прывітанне, сябры. Добрага ранку, Даша. Ты якраз паспела. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вітаю вас, мае даражэнькія тэлегледачы. Нам вельмі прыемна, што вы сустракаеце раніцу разам з намі. Я ўпэўнены, што вы нічога незвычайнага ў знешнім выглядзе прыхажуні Касі не заўважылі. Лесік! Не, Кася, як звычайна, прыгожая. Праўда, Даша? А вочы? Вялікія і бяздомныя, як азёры. Выходзіць, мне здалося. Ці люстэрка пасмяялася з мяне? Яно чароўнае? Да гэтага ранку было звычайным. А зараз хто яго ведае? Такія жарты падкідвае. Тваё ўяўленне падкідвае табе жарты, а не люстэрка. Бо розум нічым не заняты. Ай, Лесік, табе не надакучыла? Не ўвесь жа час чытаць кніжкі. Хочацца і ў люстэрка зазірнуць. Дарэчы, пра люстэрка. Вам вельмі пашанцавала, Кася. З Лесікам вы ўспрымаеце адлюстраванне ў люстэрку. Так, Даша, далёка не ўсе жывёлы пазнаюць сябе ў люстэрку. Ага, напрыклад, моя кошка зусім абыякавая да яго, не звяртае ніякай увагі, быццам перад ёю сцяна, а не люстэрка. Спачатку я думала, што кошка лічыць сябе каралевай прыгажосці, таму не сумняваецца ў сваёй знешнасці і не глядзіцца ў люстэрка. Аднак не, яна проста не разумее, што адлюстраванне ў люстэрку гэта не іншая жывёла, а яна сама. А вось шымпанзэ, гарылы і арангутаны пазнаюць сябе ў люстэрку. Так, а ведаеце, як даследчыкі даведаліся пра гэта? Як, Лесік? На лоб спячай жывёлы нанеслі знак фарбай без паху. А лоб тое месца, якое можна ўбачыць толькі ў люстэрку. Ага, цікава, як жывёлы рэагавалі на пляму на ілбе. Цікава вам? А я раскажу. Некаторыя жывёлы, гледзячы ў люстэрка, разумелі, што пляма размешчана не ў дзіўнага звера ў залюстроўі, а на іх уласным целе. Яны чапалі пляму лапай, гледзячы ў люстэрка, паварочваліся так, каб лепей разгледзець пляму. Які ўдалы эксперымент! Люстраны тэст малпы прайшлі лёгка. Гарыла, убачыўшы ў люстэрку на сваім твары губную памаду, не спрабавала шукаць звера за люстэркам. Малпа разумела, што памада на яе ўласным твары і пачынала яе сціраць. А я пакінула памаду на твары. Ты ж у нас артыстка. А маленькія малпачкі распазнавалі сябе ў люстэрку? Эксперымент паказаў, што пацешныя капуцыны, напрыклад, на сваё адлюстраванне ў люстэрку рэагавалі як на добра знаёмага члена сваёй групы, выказвалі яму знакі ўвагі. Капуцын не ўсведамляў, што бачыць у люстэрку сябе. Думаю, што гэта яго сябар. Добра, што сваё адлюстраванне не ўспрымаў як ворага. Дарэчы, Даша, эксперыменты паказалі, што нават людзі пачынаюць пазнаваць сябе ў люстэрку не адразу. Немаўляты не пазнаюць сябе, Лесік? Не, калі дзіцяці міне год з паловай, толькі тады яно пачне ўсведамляць, што ў люстэрку яно. Цікавы факт, Лесік. А хто яшчэ з жывёл прайшоў люстраны тэст? Сланы, дэльфіны і касаткі. О, яны славяцца сваім розумам. Так, асабліва вылучыліся дэльфіны. Калі ім спусцілі пад ваду люстэрка, дэльфіны падплылі да яго і пачалі строіць грымасы. Дэльфіны грымаснічалі, як дзеці. Ага, яны нават высоўвалі язык. Ого, якія жартаўнікі і гарэзы. Сапраўды, такой рэакцыі ад іх даследчыкі не чакалі. Між іншым, некаторыя птушкі таксама пазнаюць сябе ў люстэрку. Папугаі? Не адгадала. Сарокі і вароны.
Іх таксама лічаць аднымі з самых разумных птушак. А вось сабакі, кошкі і папугаі, хоць яны і вельмі разумныя, такі тэст не заўсёды праходзяць. Аднак вучоныя ўсё яшчэ спрачаюцца на гэтую тэму. Сабакі і кошкі бываюць рознымі, Лесік. Так, дурнымі і разумнымі, баязлівымі і цікаўнымі. Таму, дзяўчынкі і хлопчыкі, калі ў вас ёсць сабака, кошка ці папугай, паспрабуйце самі праверыць, ці пазнае ваш гадаванец сябе ў люстэрку. Толькі не перастарайцеся з тэстам. Можа, люстэрка ім і не патрэбна? А што, патрэбна нам зараз? Дык гэта зрабіць мульціпаўзу. Адпачылі падчас мульціка? Ой, яшчэ як, Лесік. Але ведаеце, пра што я падумала? Пра тое, што так хутка скончыўся мульцік? Не, Даша, пра тое, што калі мы вырасцем, то пакінем глядзець мульцікі. І што? Будзем глядзець фільмы, навуковыя праграмы. Я не хачу. Я люблю мульцікі і не жадаю іх мяняць ні на што іншае. Ну і добра, тваё дзяцінства, Кася, працягваецца, і прагляду мультфільмаў нішто не пагражае. Я яшчэ не хутка вырасту. Дзівачка. Звычайна дзеці мараць пра тое, каб хутчэй вырасці, стаць дарослымі. Не-не-не, мне падабаецца быць малой. Аднак жадаеш ты таго ці не, але ты расцеш. І не ўздыхай так цяжка. Растуць усе жывыя істоты на нашай планеце. І расліны, і жывёлы, і грыбы, нават мікробы растуць. Вось, сама ўсё ведаеш, у кожнага ёсць свой план росту. Гэты план змяшчаецца ў ДНК, такой малекуле, якая атрымлівае інфармацыю пра цябе. Пра мяне? Напрыклад, у тваёй ДНК запісана, якога колеру будуць твае вочы, шэрсць. Якой формы ў цябе будуць вушы і якой рост у цябе будзе, калі ты станеш дарослай? Высокай я буду. Гэта залежыць ад генаў, якія перадалі табе бацькі. Вось, напрыклад, мой тата высокі, а матуля сярэдняга росту. Але дакладна невядома, хто з іх перадаў свой ген росту. Гэта пакажа толькі час. Ну вось. Між іншым, на рост уплываюць не толькі бацькоўскія гены, але і харчаванне. Той, хто жадае вырасці высокім, павінен якасна харчавацца, добра спаць і займацца спортам. Здаровы сон надзвычай важны. Сябры, бо дзеці растуць у сне. І гэта не пустыя словы. Ноччу, прыкладна праз 2-3 гадзіны пасля засынання, актыўна выпрацоўваецца гармон росту, які дапамагае косткам расці. А я раніцай не заўважыла, што падрасла за ноч. Правільна, бо зараз мы расцём паступова. І гэта непрыкметна для нас. Але бываюць скачкі росту. Так, за першы год жыцця чалавек вырастае на 25 сантыметраў. Амаль напалову ад даўжыні цела немаўляці пры нараджэнні. Нараджаецца з ростам 50 сантыметраў. А праз год рост немаўляці складае ажно 75 сантыметраў. Так, Кася, ты ўсё правільна падлічыла. Што вельмі дзіўна. Другі вялікі скачок росту адбываецца ў падлеткавым узросце. Таты, хлопчыкі і дзяўчынкі не проста хутка растуць, але і наогул становяцца падобнымі да дарослых. Другі скачок росту доўжыцца некалькі гадоў. О, мне яшчэ далёка да падлеткавага ўзросту. Таму можна доўга яшчэ глядзець мульцікі. Прапаную не адкладаць, а паглядзець мультфільм зараз жа. Цудоўна! Глядзім, сябры! Ну як, адпачылі? Ага! Выдатна! Тады прапаную забаўлянкі, хітрыя загадкі з простымі адказамі. Я за. Я таксама! Далучайцеся і вы, дзяўчынкі і хлопчыкі! Пачынаем! Увага! Што бачаць людзі, калі заплюшчваюць вочы? А нічога яны не бачаць заплюшчанымі вачамі. І не толькі людзі не бачаць, мы, зайцы, таксама нічога не бачым. Цемра цёмна і толькі. А калі паляжаць з заплюшчанымі вачамі? То можна ўбачыць сон.
Правильно, Даша. Заплющенными вачами люди бачать сны. И некоторые жывёлы так само. Не могу не погодиться. Цяпер я загадваю, увага, што здаецца большым за льва, але важыць менш, чым яго кяпцюр. Больше за льва, однак бязважкае. Так, Хопіць думаць, Кася. Тень гэта. правильно. Тень і правда у разы больше за льва. І як я не здогадалася. Все ж просто. Вось табе новы шанс. Увага! Хто з'яўляецца на свет з вусамі? З вусамі малыш? Гэта дакладна не дзіця чалавека. Ведаю! Зайчаня, коцяня і шчаня з'яўляецца на свет з вусамі. Нарэшце! З дачанай падказкай правільна адказала ты, Кася. Дадам, што дзеці і шмат якіх іншых жывёл нараджаюцца вусатымі. Ага, а зараз моя загадка. Увага! Як написать выраз? Сухая трава 4 літарамі. Сена! Бач ты іх, одразу отгадали. Сена. Я так не гуляю, коли вы не жадаете думать и помыляться. Паддавацца табе мы не збіраемся. Сябры, давайте не крыўдзіцца, а лепш паглядзім мультфільм. Выдатная прапанова, Даша. Мультфильм. Што ж, сябры, прыйшоў час развітвацца. Шчаслівага дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Багатага на добрыя адзнакі ў школе і прыемныя сюрпрызы. А мы сустрэнемся з вами зранку у нашай